У Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Якуба Коласа новы кіраўнік. Міністэрствам культуры Беларусі на гэту пасаду прызначаны заслужаны дзеяч мастацтву, лаўрэат дзяржаўнай прэміі Рэспублікі Беларусі, прэміі за духоўнае адраджэнне Валерый Анісенка. У тэатральным свеце ён вядомы не толькі як рэжысёр-пастаноўшчык, а як выдатны лектар і педагог. Мае вопыт кіраўніцкай дзейнасці. Больш за 10 гадоў быў галоўным рэжысёрам рэспубліканскага радыё, там жа ажыццявіў пастаноўку каля 100 радыёспектакляў. У апошнія гады Валерый Анісенка ўзначальваў рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. З коласаўскай сцэнай ён знаёмы даўно, менавіта тут, у Віцебску, пачалася яго акцёрская кар'ера пасля заканчэння тэатральнага інстытута. І вось праз дзесяцігоддзе ён вярнуўся ў Віцебск, на гэты раз у якасці дырэктара і мастацкага кіраўніка коласаўскага тэатра. Это у прынцыпе правільна, калі з'ядноўваецца дырэктар і мастацкі кіраўнік. На захадзе это заўсёды адзін кіроўца. Это, так сказать, гаспадар справы. Ты павінен адказваць. У гэтым сэнсе я хочу сказаць дзякуй нашаму міністру культуры, таму што я паўтараю, я не згаджаўся адразу. І гэта яго мудрае, лічу, валявое дзяржаўнае рашэнне. Вот. И я спочатку, так сказать, узбрыкнул, ну як так, як, ну нет, оказывается, мне дае магчымасць працягнуць актыўнае жыццё. Я ж не приехал сюда пенсионерам, які трымаецца, а нет, я хочу працаваць, я ведаю як.